Зараз я прапаную заняцца кампазіцыяй artist statement ці заявы мастака. Перш, чым мы заглыбімся ў практычныя заданні, якія могуць вам дапамагчы ў гэтым, давайце лепш зразумеем мэты і задачы гэтага віду паведамлення. Часта для лепшага разумення тэрмін artist statement мы перакладаем на рускую або беларускую мову. Часцей за ўсё ён узгадваецца як маніфест мастака. І тут узнікаюць цяжкасці. Па сутнасці, маніфесты – гэта дакументы, якія прапагандуюць пэўную ідэалогію, спецыяльна напісаныя для таго, каб пераканаць і прыцягнуць на свой бок. Яны заўсёды былі інструментам, пры дапамозе якога вызначалі, у ва што павінна верыць аўдыторыя. І гэтая думка ўвогуле не супярэчыць сённяшняму арт-стейтменту. Але маніфесты 20-го стагоддзя паказваюць рух ад радыкальных і калектыўных дэкларацый да больш індывідуальных і разнастайных заяў. Так, у дадаістаў, чые маніфесты найбольш вядомыя, гэта была заява групы мастакоў, у якіх яны абвяшчалі свае каштоўнасці і ідэалагічную аснову руху. Але на працягу 20-го стагоддзя мастацкі маніфест эвалюцыянаваў і ўжо у канцэптуалістаў стаў гучаць у меншай ступені як заклік, а стаў больш аналітычным і тэарэтычным. Менавіта ў канцэптуалістаў тэксты з'явіліся для тлумачэння іх твораў. Постмадэрнісцкія маніфесты, менш дагматычныя і больш інклюзіўныя, прывялі да скасавання тэрміна маніфест і прысвоілі заяве мастака тэрмін стейтмент. Сучасны арт-стейтмент дае мастакам інструмент для тлумачэння сваіх намераў і кантэксту сваёй працы. Гэтыя заявы могуць мяняцца ад кароткіх і лаканічных да доўгіх і дэталізаваных. Такі арт-стейтмент часта фокусуецца на асабістай гісторыі мастака і яго метакантэксце. У адрозненне ад традыцыйных маніфестаў, ён менш фармалізаваны і індывідуальны па сваім характары. Пачынаючы з 90-х гадоў, арт-стейтмент стаў неад'емнай часткай мастацкай практыкі і спадарожнічае біяграфіі мастака і тэксту куратара на выставе і ў каталогу. Сёння арт-стейтмент – адзін з асноўных складнікаў любой заяўкі на ўдзел у рэзідэнцыі, выставе альбо фестывалі. Асноўная задача арт-стейтмент – узбудзіць цікавасць гледача да ўважлівага прагляду працы. Такім чынам, у вашым маніфесце павінна быць дастаткова інфармацыі, каб нехта мог пачаць уяўляць сабе мастацтва, якое вы ствараеце, не маючы яго перад вачыма. Гэта яшчэ адзін цізер у ліку вашых маркетынгавых інструментаў. Цяпер, калі мы крыху разабраліся з тым, што такое арт-стейтмент, давайце паспрабуем разабрацца, як жа яго ўсё ж такі напісаць. Бо часамі гэты малы па памеры дакумент патрабуе вялікіх намаганняў. Пачнем са зместу. Заява мастака павінна адказваць на пытанне, што, як і чаму датычна вашай мастацкай практыкі. Пытаючыся што, я маю на ўвазе любы адказ, які вы можаце даць, адказваючы на гэтае пытанне. Што вы малюеце, фатаграфуеце, танчыце, гуляеце, людзей, коней, абстракцыі, партрэты, жанравыя сцэнкі і гэтак далей. І што атрымліваецца ў выніку? Карціну, скульптуру, спектакль, відэаінсталяцыю. Пазначце тую форму, якую прымае вашае мастацтва. Як? Літаральна значыць, як вы працуеце. Зашмароўваеце алей рукамі на палатно? Праводзіце сацыялагічнае даследаванне і потым малюеце малюнак? Прачынаецеся, умываецеся і голым танчыце на цэнтральнай плошчы горада? Адказаў на пытанне «як» можа быць столькі ж, колькі мастакоў возьмуцца запісваць свой арт-стейтмент. І чым больш канкрэтнае апісанне будзе мець вашая практыка, тым больш цікава. Часам адказ на пытанне «як» можа межаваць з адказам на пытанне «што», у прыватнасці, калі гаворка ідзе пра матэрыялы. У пэўных выпадках бывае дастаткова сказаць пра тэхніку, якую вы выкарыстоўваеце, як, скажам, у выпадку з алейным жывапісам. Не утрыруйце, тут не трэба тлумачыць, што вы бярэце пэндзлік у руку, макаеце яго ў фарбу і наносіце мазкі на палатно. Але калі вы працуеце шырокімі мазкамі ці наадварот у тэхніцы пуантылізму, пастозна ці ў акварэльнай манеры, то гэта можна пазначыць. Ведаеце, што гледачам цікава даведацца пра творчы працэс, а спецыялістам гэтыя веды дапамогуць падрыхтавацца да супрацы з вамі ці адмовіцца ад яе. На мой погляд, чаму? Гэта ключавое пытанне арт-стейтмент. Чаму вы робіце тое, што робіце, і менавіта так, як вы гэта робіце? Вы, як мастак, маеце магчымасць увасабляць свае ідэі і паняцці ў матэрыяле, а арт-стейтмент – гэта адлюстраванне вашага жыццёвага крэда. Як я казала раней, арт-стейтмент патрабуе канкрэтнай інфармацыі. Таму для пачатку будзе карысна скласці спіс тэрмінаў, якія вызначаюць вашу практыку. Ён стане нібы шкілетам вашай заявы мастака.
Каб знайсці гэтыя тэрміны, можна звярнуцца да метаду мазгавога штурма інтэлект-карты ці майнд-мэпінг. Гэта просты спосаб запісу, у якім, не клапоцячыся аб парадку і структуры, вы можаце ўспамінаць, хаатычна запісваць, а пасля аналізаваць адказы на пастаўленыя пытанні. Такі запіс складаецца з цэнтральнай ідэі і некалькіх узроўняў адказаў на пытанні. Калі вы жадаеце рэалізаваць гэтую практыку, то вазьміце чысты ліст паперы і аловак ці ручку і ў сярэдзіне ліста размясціце сябе мастака з вашым арт-стэйтментам як цэнтральную ідэю. Ад цэнтральнай фігуры намалюйце 3 невялікія праменчыкі і ў канцы кожнага напішыце па адным пытанні: што, як і чаму. Цяпер ад кожнага з пытанняў у вас з'явяцца новыя промні, дзе вы тэзісна адкажаце на гэтыя самыя пытанні. Што вы робіце як мастак, як вы гэта робіце і чаму. Не пішыце доўгіх сказаў, запісвайце словы ці словазлучэнні, якія першымі прыйдуць вам у галаву. Прысвяціце гэтаму 10-15 хвілін, размясціўшыся ў ціхім месцы. Запісаўшы гэтыя словы, у вас, напэўна, пачнуць выбудоўвацца сувязі. На гэтым этапе вы можаце выкрасліць паўторы і аб'яднаць падобныя па сэнсе словы. Верагодна, у вас атрымаецца самастойна аб'яднаць гэты набор слоў у складныя сказы. А калі не, то на дапамогу вам прыйдзе гэты генератар арт-стэйтментаў. У працы з гэтым рэсурсам вам спатрэбяцца ключавыя словы на англійскай мове. Для перакладу я звычайна выкарыстоўваю слоўнік Context-Reverse.net. Генератар папросіць вас унесці вашыя ключавыя словы, месца нараджэння і месцазнаходжання мастака, імя і прозвішча аўтара і прапануе на выбар некалькі стыляў для генерацыі тэксту. Не разлічвайце адразу атрымаць на 100% гатовы тэкст, але, верагодна, вы зможаце вылучыць адзін або некалькі сказаў, якія дапамогуць сфарміраваць ваш стэйтмент. Абавязкова паспрабуйце розную стылістыку. Рэсурс прапануе каля 7. Цяпер я раскажу пра некаторыя фармальныя патрабаванні да арт-стэйтмента, пасля чаго апішу яшчэ некалькі практык, якія вам дапамогуць гэтыя патрабаванні рэалізаваць. Заява мастака ці арт-стэйтмент, у адрозненне ад біяграфіі, пішацца ад першай асобы і ў цяперашнім часе. Пры гэтым таксама рэкамендуецца выкарыстоўваць незалежны стан, што значыць, не карціна была напісана, а я пішу карціну. Выкарыстанне незалежнага стану і цяперашняга часу ў вашым тэксце надае яму актуальнасць, важнасць і тэрміновасць. Гэта асабліва важна пры падачы заявак на гранты ці рэзідэнцыі. Такі зварот стварае адчуванне, што праца мае важнасць сёння. Наступнае важнае правіла мае 3 складнікі. Заява мастака павінна быць зразумелай, паслядоўнай і кароткай. Каб быць зразумелым, прымайце да ўвагі вашу аўдыторыю. Калі вы пішаце для гледача, выкарыстоўвайце даступную лексіку. Памятайце, што вашы гледачы могуць не быць мастакамі ці мастацтвазнаўцамі. Пішыце так, быццам вы размаўляеце з чалавекам з вуліцы, з кімсьці, хто ходзіць у музей толькі час ад часу. Многія з чытачоў будуць адносіць менавіта да гэтай катэгорыі. Пераканайцеся, што змест вашай заявы не з'яўляецца занадта складаным ці тэхнічным, нават калі вы арыентаваны на прафесіяналаў. Занадта спецыфічная тэрміналогія можа быць незразумела нават спецыялістам. Тым не менш, не трэба занадта спрашчаць. Мы імкнемся ў пэўнай ступені адукоўваць публіку і задаваць планку росту. Пераканайцеся, што тое, што вы кажаце ў стэйтменце, адпавядае працам, якія вы паказваеце. Калі ў вас таксама ёсць прэс-рэліз або біяграфія, ваша заява павінна адпавядаць зместу гэтых тэкстаў, ці хутчэй наадварот. Аднаўляйце свой арт-стэйтмент па меры таго, як вы расцеце і развіваецеся. Будзьце лаканічныя, не зацягвайце апавяданне. Нават самы зацікаўлены глядач губляецца ў занадта вялікай колькасці інфармацыі. Вы хочаце, каб ваше выказванне прыцягнула ўвагу гледача, але пры гэтым яно не павінна яго стаміць. Запісаны арт-стэйтмент – гэта ваша падрыхтоўка да элевейтар-пітчу. Разуменне таго, чым вы займаецеся, і ўменне хутка і даходліва пра гэта расказаць, можа стаць для вас зорнай гадзінай у момант сустрэчы з куратарам ці арт-менеджерам мары. Такім чынам, як правіла, аб'ём гэтага тэксту складае 100-150 слоў. Лепш 100, лепш нават менш. Каб быць кароткім, паслядоўным і зразумелым у сваім выказванні, можаце звярнуцца да некалькіх практыкаў. Па-першае, выкарыстоўвайце магчымасці пераўтварэння гуку ў тэкст. Надыктуйце голасам на тэлефон або запішыце відэо даўжынёй не больш за 1 хвіліну з вашымі «што», «як» і «чаму». Праслухайце і праглядзіце. Запішыце яшчэ раз і яшчэ столькі разоў, пакуль не знойдзеце ідэальную фармулёўку. А калі ўсіх прапанаваных практык было недастаткова, то рэкамендую яшчэ адну, маю улюбёную. Раскажыце дзіцяці. Для рэалізацыі гэтай практыкі абярыце дзіця
І коротка раскажыце яму пра тое, чым вы як мастак займаецеся. Вы ўбачыце, што трэба казаць мала і па сутнасці, не перабольшваючы, але і ўспрымаючы гэтага чалавека суцэльна сур'ёзна. А калі нейкія тэрміны будуць дзіцяці незразумелыя, растлумачце іх. Такім чынам вы самі лепш зразумееце значэнне гэтых тэрмінаў. Кажучы пра гэта, я заўсёды ўспамінаю кадры з фільма «Вялікая прыгажосць» Паўла Сарэнціна, дзе мастачка ніяк не магла растлумачыць значэнне вялікіх ідэй і абстрактных тэрмінаў, з якімі працавала. У цэлым, практыка растлумачыць дзіцяці можа быць карысная на розных этапах любога праекту, таму што такое тлумачэнне дапамагае вам самім зразумець тое, чым вы займаецеся. Вяртаючыся да тэмы вялікіх ідэй, памятайце, што тут лёгка пагрузіцца ў абстракцыі. Словы, якія ахопліваюць вялікія ідэі, але пазбаўленыя спецыфічнасці, не раскрыюць сутнасць вашай мастацкай індывідуальнасці, а паставяць у адзін шэраг з іншымі мастакамі, якія працуюць з тымі ж канцэптамі. Мы ж хочам, каб ваш арт-стейтмент быў дастасаваны толькі да вас. І яшчэ некалькі парад пры напісанні арт-стейтмент. Асцерагайцеся галаслоўных фраз накшталт «Я жадаю выклікаць эмоцыю ў гледачоў». А нехта з мастакоў не жадае? Не ацэньвайце ўласную творчасць. Арт-стейтмент – гэта не месца для тэрмінаў накшталт «яркі», «выбітны», «унікальны» і да таго падобнае. Гэтыя словы няхай выкарыстоўвае крытык і глядач. Памятайце, што ў арт-стейтменце вы можаце казаць толькі пра тое, што ведаеце напэўна. Гэта значыць аб вашых падыходах, ідэях, матэрыялах, тэхніках і аб том, што вы жадаеце выклікаць у гледачы. Але вы не можаце ведаць напэўна, што выклікаеце. Не думайце за гледача ці за крытыка. На фінальным этапе памятайце аб неабходнасці праверыць граматыку і стылістыку тэксту. Мала знойдзеце дакументаў важней, чым вашая заява мастака. Звярніцеся па вычатку да некалькіх людзей з розным досведам. Няхай сярод іх будуць мастакі і не мастакі, а таксама чалавек з добрым веданнем мовы. Упэўніцеся, што сэнс вашага тэксту зразумелы і ўспрымаецца ад пачатку і да канца. І яшчэ напрыканцы скажу. Памятайце, што арт-стейтмент гаворыць аб сённяшнім стане спраў. Пры гэтым ён можа распаўсюджвацца на ўсю вашу практыку, а можа казаць пра асобны праект ці нават канкрэтную працу. Таму стварайце розныя версіі для розных задач і магчымасцей. Арт-стейтмент – гэта свайго кшталту суправаджальны ліст у свеце мастацтва. І як у суправаджальным лісце вы будзеце змяняць сваю заяву ў адпаведнасці з тэмай ліста. Гэта не значыць, што вы станеце кардынальна змяняць змест кожны раз. Гэта значыць, што вы скароціце ці падоўжыце яго ў залежнасці ад патрабаванняў. Гэта таксама можа азначаць акцэнтаванне ўвагі на розных аспектах вашай працы. Напрыклад, калі вы працуеце як мультидысцыплінарны мастак і падаеце заяўку на жывапісную рэзідэнцыю, то рабіце акцэнт на вашым жывапісным досведзе, а іншыя практыкі згадвайце павярхоўна. Калі вы падаеце заяўку ва ўніверсітэт, вам варта зрабіць тэкст больш акадэмічным. Памятайце, кожны арт-стейтмент павінен улічваць кантэкст, для якога ён гучыць.